Я, Дрозд Ганна, вучаніца 7 класа дзяржаўнай установы адукацыі Застравецкая сярэдняя школа. Паважаныя сябры, сёння вашай увазе я прачытаю верш Якуба Коласа «Ручэй». Якія цудоўныя словы сказаў паэт пра нашу радзіму. З ім нельга не пагадзіцца. Усё наша жыццё – гэта подзвіг. Мы павінны рабіць добрыя справы, каб працвітала наша радзіма, каб квітнела наша Беларусь. Читайте по-белоруску звуком, принимайте удел у конкурсе. Мишалеши, кустоў, где пее соловей, и шумить, и гремить срэбразвонны ручей, як матулька вярба хіліць голаў над ім, и глядяцца кусты пышным верхам сваім. Абступаюць яго жараты, асака, падыходзіць мурок да яго здаляка. Часам зорка ўначы на яго кіне зрок, і хмурынка не раз зазірне ў ручаёк. І схіляе трава, над ім пасмы брыжы, а ён, жэўжык пястун, гучным смехам дрыжыць. То заскочыць у гай, то курган набаўе, дзе сярдзіта бубніць, дзе лагодна пяе. Люба слухаць той спеў, несціханы, густы, і пад песні яго адпачынеш і ты.